Вітаю вас у эфіры «Мясцовы час». У нашай праграме «Падзеі і людзі», жыхары паўночнага рэгіёна. Тых, хто працуе ў аграпрамысловым комплексе і займаецца бізнесам, хто лечыць, вучыць і робіць сваю малую радзіму лепшай і прыгажэйшай. Новыя героі кожны тыдзень у праграме «Мясцовы час», а сёння мы раскажам. Інтэграцыйныя структуры Віцебшчыны, полацкі камбінат хлебапрадуктаў. Як захаваўся вышыты рушнік, якому 100 гадоў, і ў чым красаваліся дзяўчаты ў першай палове мінулага стагоддзя, паказалі майстры Чашніцкага дома рамёстваў. У Віцебскай вобласці працуюць 4 інтэграцыйныя структуры, своеасаблівыя аграхолдынгі, якія аб'ядналі вытворцаў, пераработчыкаў і прадаўцоў сельгаспрадукцыі. Стварылі іх, каб паменшыць выдаткі на вытворчасць, знізіць сабе кошт і дапамагчы сельгаспрадпрыемствам хутчэй перайсці на сучасныя тэхналогіі. Ідэю падтрымалі лічбамі і разлікамі. 2 гады працуюць інтэграцыйныя структуры – Віцебская, Аршанская, Глыбоцкая і Полацкая. Дарэчы, апошняя, як адзначылі ў аблсельгасхарчы, у гэтым квартэце іграе, што называецца, першую скрыпку. Тэмп вытворчасці валавай прадукцыі 106,7% па выніках 2018-го. На гэты год плануюць пераўзысці і гэтую планку. Лінія па вытворчасці прэміксаў на полацкім камбінаце хлебапрадуктаў. Аналагаў гэтаму сучаснаму абсталяванню, якое працуе тут 7-й год, і сёння няма ў краіне. Вітаміннай прадукцыяй цэх дазваляе забяспечыць не толькі гаспадаркі холдынгу, а і жывёлагадоўлю ўсёй Беларусі. Падыход да вытворчасці як у правізараў да рэцэптуры лекаў. Система настроена таким образом, что если хотя бы один компонент не довелся, положено 10 грамм, а ввелось 9 грамм, то линия будет остановлена автоматически, пока этот грамм не найдется, линия дальше не запустится. То есть это сделано с той целью, чтобы качество продукции было на высоте, к чему мы все время и стремимся. Для забеспячэння росту валавой прадукцыі сельгаспрадпрыемства ў структуры укладзены 9 мільёнаў рублёў інвестыцый. Накіравалі іх на асноўнае будаўніцтва і рэканструкцыю ферм, сянажных траншэй, на тое, што абавязкова дасць выгаду. Полностью мы сделали технологию выращивания телочного поголовья от самого малого и до уже нетели. В принципе, у нас сейчас будет законченный вот этот технологический процесс выращивания телок. У хуткім часе гэтыя квадратныя метры пад бяспрывязнае ўтрыманне заселяць маладняком. Навасёламі стануць больш за 200 цялят. Саламяныя сцены тут не толькі выглядаюць казачна, а і казачна эканомяць фінансы. Эканоміць сродкі тут дазваляе і гэта ўстаноўка, сучасная кацельня. Яна забяспечвае цеплынёй не толькі цэх па забою і прапрацоўцы мясной прадукцыі, а і дапаможныя будынкі. У якасці мясцовых відаў паліва тут адходы ад зерня. Мы просушим зерно, и попутно происходит очистка зерна. В процессе очистки образуются отходы. В год где-то позволяет это экономить около 36 тысяч белорусских рублей. Зараз у філіяле гараны агра полацкага камбіната хлебапрадуктаў усе сілы накіраваны на падрыхтоўку тэхнікі да пасяўной кампаніі. З паўсотні трактароў гатоўнасць 85%. Амаль такая ж лічба і па сельгасагрэгатах. Час яшчэ ёсць давесці ўсё да толку і грунтоўна падрыхтавацца да пасяўной. Люты – час збіраць ураджай. Першыя 120 тонн агуркоў новага ўраджаю рэалізавалі ў філіяле Рудакова, адкрытага акцыянернага таварыства «Малако». Цяплічны камбінат сёння займае плошчы ў 18 гектараў. Вырошчваюць тут не толькі гуркі і таматы, а і зеляныя культуры – салат, укроп, пятрушку, базілік і рукалу. Пастаўляюць вітамінную прадукцыю на ўнутраны і на расійскі рынкі. Першыя цяпліцы ў Рудакове з'явіліся яшчэ ў 70-е гады мінулага стагоддзя. Сучасныя энергазберагальныя па малааб'ёмнай галандскай тэхналогіі пабудавалі ў 2010-м. Тут практычна за ўсё адказвае аўтаматыка. Рэгулюе колькасць і тэмпературу вады пры палівах, канцэнтрацыю раствору пры падкормцы, вільготнасць у памяшканні. 6-метровая вышыня цяпліц дазваляе падтрымліваць камфортны для раслін мікраклімат, як вынік высокі ўраджай. Праўда, якімі б разумнымі не былі цяпліцы, жыццё ўнутры іх цалкам залежыць ад надвор'я за окном. Со стороны кажется, что мы тут под крышей, и, пожалуйста, все условия созданы, но не все так просто. Если открытый грунт тоже зависит, да, там замыло, залило и так дальше, то нам нужно только солнце, побольше солнышка. В этом году освещенность ниже
растение позже вступит в плодоношение. Першы сёлета ўраджай агуркоў 120 тонн у Рудакове сабралі ў сярэдзіне студзеня. На гэтым тыдні якраз падаспее новая порцыя вітамінаў. Таматы пакуль толькі квітнеюць, плады чакаюць у пачатку красавіка. Вырошчванне гародніны – гэта цэлая стратэгія. Сваю за 35 гадоў работы ў цяпліцах выпрацавала Святлана Лешченка. Зараз яна галоўная па таматах. Расказвае, і асвятленне, і тэмпературны рэжым залежаць ад фазы росту раслін, а значыць, пастаянна змяняюцца. І тут усё павінна быць строго по технологии, за выкананнем параметров и сочить начальник цеха. Мы ежедневно следим за температурным режимом. Следим мы по мониторам. У нас установлен климат, система, то есть дежурный оператор смотрит заданную температуру и выдерживает эту заданную температуру. За кожным участкам цяпліцы замацаваны агароднік. Дзень за днём ён сочыць за ростам раслін. Тут гавораць і гуркі, і таматы добра адчуваюць эмоцыі, таму падыходзіць да іх можна толькі ў добрым настроі. І зусім не важна, што пальцы на руках не адмываюцца ад зеляніны. Ухаживаю за растениями, рву пасынки, подкручиваю, формирую кисть, вешаю кистодержатели. Приходит пора, начинаем рвать лист. Уход любят все. Ну, а так все хорошо. Мне нравится эта работа. У сезон кожны агароднік штомесяц збірае каля 10 тонн агуркоў ці таматаў. Ад ураджайнасці залежыць і зарплата работнікаў. Сваю прадукцыю рудакоўцы рэалізуюць не толькі ў Віцебскай вобласці. Мясцовая агародніна раз'язджаецца па ўсёй Беларусі. Пастаўкі ідуць і на расійскі рынок, у Маскву і Санкт-Петербург. Купіць домік у вёсцы, стварыць аграсядзібу або пашырыць магчымасці свайго бізнесу. Набыць пустуючыя пабудовы пад розныя мэты дапамагае камітэт дзяржмаёмасці Віцебскага аблвыканкама. У сакавіку тут выстаўляюць на таргі амаль 50 аб'ектаў. Пры гэтым больш чым на 10 пабудоў першапачатковы кошт зніжаны на 80%, а 18 будынкаў прадаюцца ўсяго за адну базавую велічыню. У іх ліку дзіцячыя садкі ў Віцебскім раёне, школа ў Глыбоцкім і нават казармы ў Лепельскім. У Аршанскім раёне свайго гаспадара чакае комплекс будынкаў базы адпачынку Дзевіна, а ў Бешанковіцкім комплекс былога здраўленчага лагера «Арлёнак». Больш падрабязную інфармацыю можна знайсці на афіцыйным сайце Камітэта дзяржаўнай маёмасці аблвыканкама у раздзеле «Аукцыёны» і па тэлефоне, які вы бачыце на экране. Як выглядае рушнік, якому 100 гадоў, і дзякуючы чаму ён захаваўся, што было модна ў 40-е гады мінулага стагоддзя і якімі відамі народных промыслаў жыхары Чашніцкага раёна займаюцца зараз. Цікавымі фактамі і зарадам творчай энергіі падзяліліся майстры Чашніцкага дома рамёстваў. Вот такой коврик сотканный своими руками, он очень душевный и родной. Половичок. Все тряпочки, которые нам не нужны, мы все нам приносят, мы приносим, и у нас все идет в дело. И потом у нас получается чудная красота. Очень яркая, необычная и которая радует глаз. Раньше этим тоже занимались, надо было чем-то украшать свое жилище. Метадыст Чашніцкага дома рамёстваў Раіса Агель за ткацкім станком каля 10 гадоў. Вывучае традыцыйныя тэхнікі і з цікавасцю сочыць за творчасцю калег. Естественно, сразу как-то было страшновато, но потом я в это ремесло просто влюбилась, честно. И узоры – это вообще, это настолько увлекательно. Читая литературу, действительно, как говоришь, ты ткешь свою судьбу с этими узорами. Это настолько захватывает, что от этого невозможно теперь просто уйти. Это теперь, наверное, уже на все, это ремесло на всю оставшуюся жизнь. Профессию свою я люблю просто безумно. И каждый раз, когда ездишь на конкурсы, знакомишься с мастерами, узнаешь что-то новое. Это очень увлекательно. На ткацкім станку Раіса Владимировна робіць і рушнікі. Па звестках з літаратуры і набытых у экспедыцыях узнаўляе традыцыйныя арнаменты. Рушники Чашніцкого района стиплые,
такие скромные. В основном присутствует геометрический орнамент. Розетки, цветов и ромбы разные. Зараз у рукі да майстра трапіў унікальны экземпляр – рушнік, якому 100 гадоў, які беражліва захоўваюць у сям'і чашнічан некалькі пакаленняў. А вот рушник, которому 100 лет. Нам его дали, чтобы мы могли сделать его реконструкцию. Ткань лен, двухточное ткачество. И это выборные узоры здесь сделаны. Дзякуючы таму, што людзі дзеляцца сваімі каштоўнымі рэчамі, якія засталіся ад продкаў, магчыма аднавіць іх і паказаць усім. Так майстры дома рамёстваў узнавілі чашніцкі строй. Цяпер можна прымерыць камплект, у якім красаваліся мясцовыя прыгажуні гадоў 80 таму. Вот здесь вот видите, мережки выполнены на переднике. Передник из 2 полотнищ сделан. И вышивка вот такая вот. Здесь очень интересный передник, потому что здесь вот вышивка очень красивая и перевязь, строчевая вышивка. Вот она, прежде чем ее сделать, она ее вытащила нитки и потом вышила вот прямо на этом полотне. Это не просто вышивка, а строчевая вышивка. Ганарацца чашнічане і сваімі майстрамі саломапляцення. Кажуць, у гэтым рамястве мясцовым умельцам няма роўных. Благодаря этому мастеру на сегодняшний день Чашницкий район узнаваем на любом празднике. Золотом соломки, роскошью цветов. Мастер работает над большими формами. Мастера участвуют в разных мероприятиях, организованных областью и района. И вот этот вот вид творчества, конечно, прославляет Чашницкую землю и наш район. Акрамя саломапляцення, ткацтва і вышыўкі ў чашніцкім доме рамёстваў вяжуць, плятуць паясы, займаюцца глінянай цацкай, выцінанкай, ганчарствам і валяннем з воўны. Месцічы рознага ўзросту з задавальненнем асвойваюць майстэрства, якім валодалі продкі. Дарэчы, хэндмэйд заўсёды ў цане, а этнічныя матывы застаюцца ў спісе найбольш устойлівых модных тэндэнцый. Рэчы ручной работы раскоша даступная бадай кожнаму. Непаўторныя і каштоўныя, створаныя дызайнерам ці пачаткоўцам, яны нясуць частинку душы майстра і нейкую асаблівую цеплыню і утульнасць. Час развітвацца. Цікавыя гісторыі, новыя героі, іх справы і поспехі. Праз тыдзень у праграме «Мясцовы час».